Некалі флагман будаўнічай вытворчасці Брэста, зараз Трест нумар 8 перажывае не самыя простыя часы. Складаная фінансава-эканамічная сітуацыя, адток прафесійных кадраў, запазычанасць наймальніка па прафузносам, невыкананне шэрагу сацыяльных абавязацельстваў, прапісаных у калектыўных дагаворах. З праблемамі прадпрыемства, азначае старшыня Федэрацыі прафсаюзаў, ён знаёмы. Гэта ж пытанне Михаил Сергеевич абмеркаваў і падчас сустрэчы з прадстаўнікамі працоўнага калектыву філіала будаўнічага ўпраўлення 32. Люди понимают о том, что сегодня действительно вот эти вопросы, они сложились, потому что это объективные причины были. Конечно, люди сегодня говорили о том и задавали вопросы, что, конечно, мы сегодня готовы работать, готовы лучше работать, но нужны заказы. Но мы как раз об этом сегодня и говорили, что этим должны заниматься все. И сегодня строительному тресту номер 8 должны помочь и протянуть руку помощи всех, кто сегодня к этому причастен, поддержать. Это крупное предприятие и очень высокопрофессиональное предприятие. Магчыма змяніць сітуацыю ёсць. Сёлета ў краіне плануецца ўзвесці 4 мільёны квадратных метраў жылля. На Брэшчыне ў параўнанні з мінулым годам аб'ёмы будаўніцтва павялічыцца на 15%. Але трэба вучыцца працаваць у новых рэаліях, быць канкурэнтназдольнымі і мець высокакваліфікаваных спецыялістаў, падкрэсліў Орда. Мы также сегодня с трудовым коллективом говорили о том, что сегодня есть вопрос и к самим строителям. Мы сегодня находимся в жесткой конкуренции. И сегодня мы должны и приспособиться, и свыкнуться с тем, что сегодня наступает совершенно другая ситуация на рынке строительном. Сустрэча Михаила Орды з працоўным калектывам будаўнічага ўпраўлення 32 праходзіла на адным з будаўнічых аб'ектаў – дзіцячым садку на 350 хлопчыкаў і дзяўчынак у мікрараёне Паўднёва-Заходні 2. Здание запроектировано трехэтажное. В своем роде это первый детский сад, который имеет 3 этажа. Здание будет оборудовано лифтами пассажирскими, грузоподъемными лифтами. Также будут детские площадки с теневыми навесами. То есть полностью будет обеспечено пребывание детей. Все работы сделать качественно, это необходимо. Своих першых выхаванцаў у дзіцячым садку сустрэнуць ужо ў жніўні.